люди ў форме, са щитамі, у шлёмах, перакрылі дарогу вось так з двух бакоў. Вось, і я прыпыніўся. Потым яны пачалі кідаць гранаты, вось, то бок яны так неўзабаве пачалі наступленне. Военные дзеянні, можна лічыць, пачаліся. То бок я, конечно, ў той момант гэта не разумеў, это выглядала, тыпу, взрываюцца петарды нейкія, там яшчэ штосьці. Але зараз, асэнсоўваючы, які наступствы дае кожны выбух, я разумею, што там адбывалася. І я таксама развярнуўся і пачаў ісці. І ў гэты момант мяне збівае з ног, ну, я падаю і аглушае. Вось, і я бачу, што ў мяне разодраная штаніна, вялікая гематома на назе, і нага баліць, я не магу ўжо на яе стаць. І я паднімаюся і на адной назе далей пачынаю скакаць. Ему гранату под ноги ему попала, но граната, и он поспел до лекарни дойти. Ось, забинтовали, и потом перелейки час сняли, заложили, что вся нога опухла. Газ пускали еще, такие, ну, которые задыхаешься, то бок выбухи, газ, стрельбы и так далее. Было адчуванне, что реально у военных никаких денег удзельнічаюць. Вот они стали снизу, и вот так вот бац, граната, тыш, люди отошли. Я трошки подвинувся, потім знову гранату, так от, ну, просто в натовп. Ось, доскокую до машини першої, там стояла машина з двома дверами. Там сиділи хлопець і дівчина. Ось. Вони мене упустили, убачили, що я поранений. Я заскочив на водительское сиденье на пассажирское. Вось, і попросив завезти мене ў лікарню. Але ў іх не заводилася машина. Ну, тады я выйшаў і вырашыў далей ісці, хто мяне можа ў лікарню завезці. І мяне ўжо там падабралі людзі, іншыя, убачылі, што я паранены. Вось, дапамаглі знайсці машину, пасадзілі мяне і завезлі ў 4-ю лікарню на Роза Люксембург. Там уже мне оказали першую дапамогу, зрабілі здымкі, паглядзелі, што ў мяне, перабінтавалі. У выніку убачылі, што ў мяне шмат пераломаў і направілі мяне ў военны шпіталь. У военным шпіталі у 5 раніцы мяне прывезлі ў военны шпіталь. Вось, я чакала дома, і я хвалявалася і не клалася спаць. Вось, і мне патэлефанавала моя знаёмая і сказала, што Зміцер там сустрэўся з яе, ну, з мужам яе, я все добра з імі, каб я не хвалявалася, таму што ў Змітра не было тэлефона, я не магла праверыць, што з ім, дзе ён і так далей. І яна патэлефанавала, сказала, не хвалюйся, яны там сустрэліся, кажуць, што все добра. Вось, і это было ўжо позна вельмі, і ў мяне ж маленькае дзіця, я яе карміла і ляжала, но не спала да 3 недзе. Вось, і думаю, ну, уже как бы, напэўна, вяртаюцца, можа, пешу, позна ж ўжо, ноч, нічога не працуе, таму я легла спаць у 3 і недзе палова 4, дзе мне патэлефанаваў з незнаёмага нумара і расказаў, што ён у шпіталі. Вось, што яго, каб я не хвалявалася, але вось яго папалі ў яго светашумовай гранатай, яму працавалі ўжо раны, каб я не хвалявалася, ён застанецца ў шпіталі. Вось. Ну, конечно, я уже не спать, я уже не смогла после этого, ну, как бы тяжко не хвалявацца ў такой ситуации. Ну, там же дыягназ 5 радкоў, там шмат пераломаў вельмі розных, там у стапе, у пятцы, у голені, ну, то бок ажогі, ранення, взрывныя і так далей. Ну, там шмат. Вельмі доўгі дыягназ. На 4-й лякарні вельмі добра ставіліся лекары, вось, з разуменнем, там нават, карацей, падтрымлівалі вельмі моцна. Вось, калі прыехаў у вясковы шпіталь, там, конечно, спачатку так сабе стаўленне было, але гэта не лекары, это ў першую чаргу медсёстры так ставіліся. Вось, яны так скажу, што і абраджалі, там, ну, не то, што абраджалі, ну, так казалі, тыпа,
што нема чаго было рабіць. Пайшоў ты там, куды его атрымаў. Трэба было там адразу разбегчыся, галавой аб сцену стукнуцца, што ж ты так не зрабіў. Ну, вот такія вось фразы былі. Вось. І я падумаў, што вось добра я так трапіў умоўна. Вось. Але ну, яны, мабыць, стаміліся, таму што это другі дзень, вельмі шмат параненых, відаць, у іх это ад стрэса, ну, я зрабіў такі вынік. Вось. Таму што на другі дзень там мяне павязлі таксама рэнтген рабіць, там амаль што са слязамі на вачах. Ну, некаторыя лекары дзякавалі, сказалі, што мы разумеем, што вы робіце гэта дзеля нас усіх. Ну, я не шкадую, што я пайшоў. Ну, ну, гэта прыемна, што людзі, вось, як сказаць, нашыя беларусы жылі, зразумелі, што важна, вось, аб'ядналіся, пачалі праяўляць на самой справе вось нейкае яднанне, вось гэта вось, адзін аднаму дапамагаць шчыра. Вось, гэта вельмі каштоўна. І, канешне, я хацеў бы, вось, каб такое у нас грамадства было заўсёды. І раней жа таксама вось такіх здзекаў зусім такіх, як зараз, не было. То бок яно ж памнажаецца ўсё. І калі гэта не прыпыніць, яно яшчэ больш будзе памнажацца. І тут я лічу, што наш абавязак, каб мае дзеці і сам я жыў у здаровым грамадстве. Это важно. Это потому что никто не любил это президента, и вот он приказал усім ось так робити.